Прывітанне, мяне зовут Ксенія Шталінкова, і сёння я працягваю чытаць свой раман «Губернскі дэтэктыў справа аб крывавых дукатах». Сёння ідзе дзень чацвёрты. З журналу «Панны Пракшыной». Першы запіс за 6 верасня 1875 года змяшчае пустую табліцу без якіх-небудзь вартых заўваг. Запіс другі. Велькі, 6 верасня 1875 года, нядзеля. Хацела б я ведаць, як фармуюцца чалавечыя сны, што менавіта ўплывае на тыя вобразы, якія з'яўляюцца, пакуль мы адпачываем. Як адбываецца адбор найгалоўнейшага, ды ці ж гэта сапраўды найгалоўнейшае, альбо толькі тое, што ўразіла больш за астатняе. Аднак тады мне цалкам не зразумела, якое дачыненне да ўсяго маюць да ўзыбомен был мустащіз, гэта мярзотныя вусы. Бо адзінае, што зараз, а таксама і ўчора, ў гэтым не можа быць ніякіх сумневаў, займае мае думкі. Дык забойства невядомага чалавека і тыя акалічнасці, якія да таго прывялі. Напэўна, тут мусіць быць нейкая ўласная логіка, калі толькі якаясь логіка магчымая ў снах. Спадзяюся, калі-небудзь будзе выдадзеная грунтоўная кніга на гэткую тэму з тлумачэннямі навуковымі, без тых глупстваў, што зазвычай даюць жаночым снам. Але, мабыць, проста вінны выскі? Запісы за 7 верасня 1875 года апісваюць рэальнае здарэнне двух папярэдніх дзён, якія амаль без змену ўвайшлі ў канчатковы тэкст рамана. Раздзел 4. Панна Пракшына была ў разгубленасці, а таму сердавала гэтай раніцы значна горш за папярэдні дзень. Насуперак ейным чаканням на заўтра атрымаць яснае ўяўленне пра прычыны і следствы таямнічага злачынства, прачнулася яна не толькі з болем у галаве, але ж і з думкамі зусім іншага складу. Усю ноч ёй з'яўляўся ніхто іншы, як учарашні спадарожнік па цягніку, Падгорскі. Зух нахабна падміргваў ёй, варушыў пухнатымі вусамі, ды ўвогуле паводзіўся так, што каб не быў гэта сон, дык даўно б атрымаў, як учора пагражаўся губернскаму сакратару Татухна, па сваіх самазадавольных фізіяганамічных рысах. Праўда, пакуль спала нашая дзявіца гэткай непрыхільнасці зусім не выяўляла, і нават наадварот, што вельмі абурала яе цяпер, у чуйным стане. Разбудзіў жа яе Тэдзі, які ўзяўся бессаромна гойсаць наўпрост па падушцы Яўгеніі Канстанціноўны, намагаючыся давесці да сумлення гаспадыні, што няшчасны пес мае права на свабоду перамяшчэння. Саскочыць з высокага ложка сам, нягледзячы на баявітасць, ён пабойваўся. «Адчапіся, Тадзік!» – прабуркатала панна Пракшына, захінуўшыся ад сабакі локцямі, і тут же спахапілася. Прыкрае супадзенне імёнаў надало выразнасці зданням, з дужых абдоймаў каторых яна толькі што вырвалася. З цалкам пазбаўленым вытанчанасці крахтаннем Яўгенія Канстанціноўна выкараскалася з ложка, спусціла на падлогу гадаванца, ды, паціраючы лоб, патупала да вокнаў. Адвесіўшы цяжкую штору, дзевіца хваравіта здрыганулася ды ўтаропілася з-пад набрынялых за ноч павек на вуліцу. У абліччы ёй біла занадта яркае сонца, якое ўжо знаходзілася значна вышэй, чым яна меркавала. Панна Пракшына пахмурна перавяла позірк на збан і шклянку, якія месціліся на століку побач, ды, спісаўшы свае пакуты на шараговае дэгайдрэйшн, наліла сабе вады. Аднак тая казалася цёплай, ды смак яе трохі аддаваў пылам. Не здолеўшы пераканаць сябе ў тым, што гімнастыка перад сняданкам таксама магла б зараз дапамагчы, панна Пракшына адкінула і недарэчныя думкі пра палітэс. Накінуўшы зверху начной кашулі халат, яна адчыніла дзверы, якія апантана шкроп Тэдзі. Разам з гадаванцам Яўгенія Канстанціноўна пацягнулася прэч з пакоя. Сённяшні расклад наўрад ці мусіў стацца ўзорам арганізаванасці. У сталоўні дзявіца спаткала Ганну Юр'юну, ад якой даведалася, што сняданак быў даўно ўжо скончаны, а Татухна з'ехаў у Ашмяны, каб пабачыцца са Штэйнам. З нагоды святочнага дня зрабіць візіт да зняволеных было значна прасцей, ды і балазе дарогу падсушыла. Таму Татухна загадаў закласці яму двухколку, ды мусіць зараз хадзіць па справах у пяватовым горадзе. Не тое, што яго лянотнае нашчадства. Ды сённяшняя дзеля, Гануля, здзівілася ўпіканнем панна Пракшына. «У тым і рэч, панначка», – неухвальна прамовіла аканомка, наноў расстаўляючы перад той прысмакі. Яўгенія Канстанціноўна нахмурылася. Сёння патрабаваць ад яе разумовых высілкаў было выключным кашчунствам. Яна прыехала сюды іншыя загадкі разгадваць. Дзявіца стомлена прыкрыла вочы, але тут жа адняла руку, пачуўшы непрыемнае шчоўканне над вухам. Ганна Юр'юна з непадступным выглядам пачала перабіраць ружанец, які вісеў яе на баку. Што б гэта магло значыць, незалежна працягнула панна Пракшына. Тое,
что панночка у святый день спить не просто до обедни, а нават и обедню примудряется пропустить, вырешила отказать на риторичное пытание экономка и щелкнула руженцем особливо гучно. Наважуся отзначить, что фурман зник, то не пешишь мне идти до церквы. Евгения Константиновна развела руками. Однако у майонтку есть каплица, зауважила кобета и стяла в усны. Ну вот что. Их короткая дискуссия надокучила девице, и она узнялась из-за стола, так ничего и не покаштовавши. Мне для размовы с Богом адмысловые помешкания не потребные, и свалиться с тобой про розницу у поглядах я не збираюся. Я накликнула Теди, але той успадзеве на ласку Ганны Юрьевны выказал здратницкое ожидание застаться ближе до харчов, и пане Прыкшиной довелося выдалиться у своей покои у гонорливом одиночестве. Размовы про обовязки перед Господом надзвычай яе раздражняли, а сёння, у дадатак да и так не самых узнёслых обставинов, и поготов. Причины такого довольно и вольнодумного ставления до церковных институций хавалися у наступным. Хотя у сям'і Евгенії Константиновны спавядалі одну і тую ж релігію, яе бліжэйшыя пращуры належалі да розных канфесій, з нагоды чаго дома календару трымаліся абодвух, а святы азначаліся па некалькі разоў. Сам гэты звычай пані Пракшыной нават падабаўся, каб жа толькі ўсё не псавалі настойлівыя перацягванні яе самой з адной традыцыі ў іншую ад самага нараджэння 21 траўня 1854 года. Пакуль татух набіўся на ўсходняй вайне, нованароджаная Яўгенія Константіновна, якая на той час яшчэ не паспела займець сваё імя, разам з матухнай знаходзілася ў гэтым самым маёнтку, ды толькі пачынала знаёміцца з навакольным светам. Аднак бабуля, скарыстаўшыся адсутнасцю зяця праз напружаную ваенную абстаноўку, пахрысціла ўнучку наперакор пагаджэнню бацькоў у веру каталіцкую. Калі ж дайшло да называння, то замест таго, каб абраць з мноства імёнаў дастаткова мілагучнае і памяркоўнае для іх цяперашняй айчызны, пані Канстанцыя прыкінулася, што забылася на розніцу ў стылях, ды абвясціла. Панна Прыкшына нарадзілася дзень у дзень са сваім слаўным дзедам і першым, адзінакаханым мужам бабулі, Эжэнам Ілінічам, які трагічна загінуў падчас польскага паўстання ад рук імперскіх захопнікаў. То, прыняўшы гэта за вышэйшы знак, пані Канстанцыя назвала ўнучку ў яго гонар, што да таго ж не разыходзілася і з сучаснай модай. Аднак сама Евгенія Константіновна трохі пакутавала, што мусіць насіць паўмужчынскае імя, бо яна была ўпэўнена, маючы за прыклад сваю ўладарную бабулю. Гэта мае непазбежны адбітак не толькі на характары, але ж і на самім лёсе. Вось была б яна якой-небудзь сонечнай Элен альбо блаславёнай Наталі, мо яе жыццё прымала б зусім іншыя кірункі ва ўсіх адносінах. Але ж не, Юджинія была змушана стацца нашчадніцай шляхетнага роду і нават некалькіх, то яна ўспрымала сябе з усёй адказнасцю адзінай спадкаемніцы, з якой звязаны спадзяванні не толькі сям'і, усяго народа, а таму яна часам блытала наканаванасць з уласным выбарам. Праўда, у пытаннях царкоўных выяўляць самастойнасцю ёй выпадала рэдка і надалей. Пасля вяртання з вайны Канстанціна Мікалаевіча адкамандзіравалі ў Новгарад, што дазволіла прыкшыным пазбегнуць удзелу ў чарговым паўстанні пад прымусам абодвух бакоў. Елізавета Яўгенаўна прыняла цвёрдае рашэнне не перашкаджаць кар'еры дарагога мужа хаця б якім-небудзь сваім жэстам. Няхай у Новгарадзе імелася каталіцкая грамада, з самага пераезду ўся сям'я хадзіла ў праваслаўны храм. Пасля 63 года колькасць каталікоў у паўночным горадзе павялічылася, і мець з імі шчыльныя стасункі сталася тым больш рызыкоўна. Аднак жа сапраўды, якая розніца, дзе маліцца? Татухна і матухна панны Пракшыной былі згодны ў гэтым меркаванні, ды апантанасці ў такой далікатнай справе не мелі. Усё ж, нягледзячы на даволі малады на той час узрост, і Канстанцін Мікалаевіч, і Елізавета Яўгенаўна паспелі пабачыць дастаткова, каб не абуджаць канфліктаў хаця б ва ўласнай сям'і. Таму дзявіцы нашай першых гадоў 10 асэнсаванага жыцця нават не даводзілася задумвацца аб магчымасці якіх-небудзь падобных contradictions. Затое які скандал учыніла бабуля, калі прыкшыны напрыканцы 1870 года вярнуліся ў Менск, ды высветлілася, што адзіная ўнучка не толькі прапусціла некалькі найважнейшых абрадаў, сутнасць якіх Евгенія Константіновна дагэтуль лічыла фармальнасцю, ды яшчэ і не ўмее маліцца на слушны манер.
Яе ж бацькоў значна больш непакоіла, што з-за пераезду панна Пракшына не паспела скончыць у Новгарадзе апошні клас гімназіі. У Менскую пасярод навучальнага года дзявіцу прымаць адмовіліся. Таму імпэт пані Іліні Швалькоўскай хутка скіравалі ў бок пошуку найвыдатнейшых хатніх настаўнікаў, якія маглі б запоўніць магчымыя прабелы ў адукацыі. А яна, па меркаваннях Канстанціна Мікалаевіча, у яго дачкі мусіла быць бліскучай, дахопліваць дысцыпліны значна шырэйшыя за слова Божае. Тым не менш, бабуля намагалася выправіць хібы ў гэтай вузкай галіне, ды ўсё роўна час ад часу з ужываннем rather unequivocal remarks запрашала Яўгенію Канстанціновну суправаджаць яе на імшы. Праз гэны шэраг абставін панна Пракшына пачувалася ў любой царкве даволі няёмка і трымалася насцярожана. А часам дзявіцу нават непакоілі думкі, што ейныя трансцэндэнтальныя апеляванні да Бога сам на сам адбываюцца толькі ў яе галаве, ды толькі там і застаюцца, але ісці далей у такіх разважаннях усё ж не наважвалася. Ёй вельмі падабалася, як царкоўнае пытанне было вырашана ў Германіі, ды нават той жа Англіі. Аднак пераходзіць у іншую веру Яўгенія Канстанціновна не бачыла для сябе магчымым, бо для яе гэта было б яшчэ адной фармальнасцю. Гадоў з 18 яна нарэшце дазволіла сабе пакінуць гэтыя рэчы на ўласным сумленні, аднак дзеля прыліку ў царкву часам усё ж хадзіла, каб не пайшлі непатрэбныя плёткі. Раз з бацькамі ў праваслаўны храм, раз з бабулі ў каталіцкі касцёл. Аднак любыя спробы ўпікнуць яе за нядбайнасць выконвання якіх-небудзь абавязкаў дагэтуль прыводзілі панну Пракшыну ў раз'юшанасць. Таму зараз яна намагалася ўтаймаваць тэмперамент. Дзявіца рысавала табліцу, якую абяцала сабе скласці яшчэ ўчора, пакуль упісанымі былі толькі загалоўкі слупкоў зверху ды радкоў злева. Калі ж Яўгенія Канстанціновна з-за безвыніковасці працы ўжо надумала спрэс закрэмзаць старонкі, у пакоі з'явілася Ганна Юр'еўна. Уварвалася ў яе прыватнасць, нават не пагрукаўшыся. Старая дыктатарка, яшчэ горшая за бабулю. Панна Пракшына ўзняла на яе суворыя вочы. У руках эканомка трымала паднос з малаком, мёдам, ды толькі што з печанымі цынамонавымі вітушкамі. Прыйшла мірыцца. Ад шчырае душы, пасмакаваўшы пяшчотныя здобы, Яўгенія Канстанціновна вырашыла адным заходам параіцца з Ганнай Юр'еўнай, што кажуць у народзе пра дзівосны Марфеяў свет з улікам пераездаў з месяца на месяца, спажываных напярэдадні страваў ды змененага надвор'я. Аканомка дык толькі зрагатала і пайшла з пакоя, дэкламуючы сюжэты з фольклор пра маладых дзявіц, усе намаганні якіх нацэлены выключна на адно. Гэта прымусіла панну Пракшыну зноўку засмуціцца пра тыя здані, што з'яўляліся ў ейным сне. Прыгадала яна не толькі прыкрыя разыходжанні на патрыятычнай глебе, ды занадта для высакароднага чалавека зух, але ж і тую ручку, якая мела немаведама якое дачыненне да астатняга. Яўгенія Канстанціновна не магла сказаць дакладна, што ўсё ж такі непакоіла яе больш, а таму намагалася пераканаць сябе, што ёсць у яе іншы клопат. У момант, калі яна для вернасці замацоўвала свае думкі ў пісьмовай форме, да яе зноўку зайшла Ганна Юр'еўна, ды сказала, што ў маёнтак па неадкладнай справе прыйшла дачка шынкара. Панна Пракшына не адразу зразумела, чаму гэткую навіну патрэбна даводзіць да яе ведама. Аднак аканомка тут жа дадала, што наведвальніца хоча нешта паведаміць пра Штейна і пагаджаецца размаўляць выключна з гаспадарамі. Яўгенію Канстанціновну ахапіла трапятанне. Пакуль татух на баявіта, у гэтым яна нават не сумнявалася, высвятляў дэталі следства ў ашмянах, і ёй выпадае выключны шанец дапытаць сведку. Кінуўшы Ганні Юр'еўне, каб тая, трошкі перачакаўшы, вяла шынкароўну ў кабінет, дзявіца ледзь не подбегам накіравалася туды сама. Заняўшы фатэль, яна трохі паваявала з шуфляткамі, якія няёмка ўпіраліся ў калені, ды паважна паклала рукі на шурпатую зялёную паверхню стала. Яўгенія Канстанціновна надала ўласнай асобе нязмушанага спакою, аднак тут жа зразумела, што так і сядзіць у халаце. Вырашыўшы, што трымацца годна належыць у любой сітуацыі, панна Пракшына засталася чакаць, у чым была. Хутка ў дзверы пагрукалі. Яўгенія Канстанціновна падала голас, да ў кабінеце з'явілася госця. Панна Пракшына сумелася. Яна чакала ўбачыць something exceptionally vulgar з адпаведным мільгучым убраннем ды манерай трымацца. Аднак шынкароўна, наадварот, была ахайна апранута, ды аказалася дзяўчына сціплай, хаця і было заўважна, што яна немала хвалюецца. Да таго ж яна была прыгожай. Калі на прапанову сесці шынкароўна падзякавала, прыладзіўшыся на краёшку фатэля насупраць, Яўгенія Канстанціновна між іншым адзначыла і неспакойныя цёмныя вочы, і асаблівы контур вуснаў, які бывае толькі ў габрэек.
Саромеючыся і далей пазіраць на дзяўчыну наўпрост, панна Пракшына вырашыла звяртацца да кніжнай шафы, што месцілася па-за шынкароўнай трохі справа. Аднак, заўважыўшы ў шкляных дзверцах уласнае змятае адлюстраванне, цалкам збянтэжылася і забылася на тыя пытанні, якія толькі што віравалі ў яе галаве. Некалькі хвілін яны прасядзелі, няёмка гледзячы міма адна адной, пакуль наведвальніца не парушыла маўчанне. Я прыйшла прасіць за Штейна. Нават яе мяккая харкавасць казалася «unamiable accent». Гэта не ён забіў. На чым заснавана гэтае меркаванне? Спытала панна Пракшына ў пісьмовага прыбора, марудзячы са словамі, каб зрабіць свой зварот без асабовым. Ён не мог. Але чаму? Яўгенію Канстанціну такі сілагізм ніяк не задавальняў. «Не такі ён чалавек», – адказала Шынкароўна і, трошкі памаўчаўшы, увяла новую зменную. «І яшчэ мы з Людвігам Восіпавічам збіраліся пажаніцца». «Гэта тут прычым?» – заблыталася ў прачым на выніковых сувязях панна Пракшына, але тут жа ажывілася. «А ён не прапаноўваў збегчы?» «Навошта?» – разлюбілася дзяўчына. «Не-не, нам няма на што збягаць, тут жа праца, ды і бацька блаславіў». Калі апошні раз пра гэта была размова? Трэцяга дня. Ён заязджаў у шынок, ды сказаў, што цяпер, акрамя працы, не мае ні перад кім абавязкаў, то мы нарэшце хутка зможам ажаніцца. Але не, мы нікуды не збіраліся з'язджаць. Вядома, мы. Such a pity indeed. Яўгенія Канстанціновна ўпікнула сябе за нетактоўнасць, якую яна дапусціла няхай і толькі ў думках, ды ўдакладніла. А якой гадзіне гэта адбылося? Увечары. Напэўна, бліжэй да 9. У шынок якраз панабівалася людзей. І Штейн не казаў, ад якіх канкрэтна абавязкаў ён вызваліўся. Шынкароўна пакруціла галавой. Ён не выяўляў якіх-небудзь незвычайных прыкмет, нахмурылася панна Пракшына. Мабыць, хваляваўся, спяшаўся куды-небудзь. Хіба што быў узрадаваны. Пасля кароткага роздуму адгукнулася дзяўчына. Быццам бы атрымаў палёгку. А так, нічога незвычайнага. Але што ён рабіў на станцыі? Як аказаўся там? Кудысьці накіроўваўся? Хто такі быў забіты? Яўгенія Канстанціновна ледзь стрымала віхор пытанняў, у час адзначыўшы, што можа забыцца на папярэднія паказанні. Гэтага я не ведаю. Шынкароўна апусціла галаву, і Яўгенія Канстанціновна раптам зрабілася шкада яе. Подлы інжынер затлуміў небарачцы галаву і планаваў збегчы з мехам золата. Вось і ўся гісторыя. Аднак, прыгадаўшы татухнавы перасцярогі на конт спешных высноў, панна Пракшына разгубілася. Навошта ён тады ўвогуле заязджаў шынок? І, дарэчы, на чым жа ён паехаў? Акрамя гэтай гісторыі з забойствам у маёнтку здарылася яшчэ нешта. Наш фурман, шматзначным тонам пачала Яўгенія Канстанціновна. Але дае здзіўленне Шынкароўна, раптам фыкнуўшы, перапыніла дзявісу. Ваш фурман, часты госць у шынку майго бацькі, вось ён паводзіўся дзіўна. Яўгенія Канстанціновна падалася наперад, уся ператварыўшыся ў слых, чакаючы, што будзе далей. «Прыцягнуўся пад самы вечар», – паведаміла Шынкароўна. «Людвіг якраз з'ехаў са спадарожнікам, і я вярнулася да працы, дапамагала бацьку з рахункамі. І тут пачалася гамонка, сапраўдны гвалт. Фурман ваш бойку ўчыніў, ды не проста не падзяліў якую дробязь з мужыкамі, яны ледзь паўшынка не разнеслі. Мы не ведалі, як іх разняць, але калі яны нарэшце ўтаймаваліся, ён пачаў удаваць п'янога». Запатрабаваў яшчэ пітва для сябе і для сябрукоў. Але вось што, гіцаль гэты, прашу прабачэння, п'яны не быў. Хто п'яны не быў? Не скеміла панна Пракшына. Ды фурман, усклікнула Шынкароўна і дадала. Злы чалавек. Бачыла я аднойчы, як ён абыходзіцца з коньмі. Ды і сабаку нашага на дварэ як пхнуў. Дык вось, пасля бойкі прынесла гарэлкі. Думаю, куды яму яшчэ? І так ледзь на нагах трымаецца. Але калі падышла, дык здзівілася. Паху не было. А я добра чую, хто выпіў, а хто не. Як бы што не паказваў. Яўгенія Канстанціновна прызадумалася. Насамрэч, што гэта за штучкі? Яна спытала ў Шынкароўны, ці не заўважыла тая яшчэ чаго-небудзь, аднак гэта было ўсё, што дзяўчына магла паведаміць. Панна Пракшына паабяцала, што сведчанні абавязкова будуць скарыстаны ў хадайніцтве за Штейна, ды адпусціла наведвальніцу. Калі тая ўжо збіралася выходзіць, Яўгенія Канстанціновна прыгадала, што цалкам забылася на іншае важнае пытанне. А зараз фурман дзе? Ты мусіць быць у шынку? Хаця, мабыць, ужо сышоў кудысь у ваколіцу, калі не вярнуўся дамоў. Шынкароўна сышла.
А панна Пракшына адкінулася ў фатэлі, паглыбіўшыся ў роздум. Ясная рэч. Калі справы тычацца кахання, то любая жанчына будзе заступацца за свайго суджанага. І нават нягледзячы на тое, што адказаў на найбольш істотныя заўвагі гэтая дзяўчына не ведала, Яўгенія Канстанціновна ёй паверыла. І не таму, што сэрца яе было падкуплена рамантычнай гісторыйкай, а таму, што гісторыйка гэтая мела ясную логіку. Штейн, здаецца, не збіраўся змяняць складу свайго жыцця, ці прынамсі неяк выправіць, схаваць страшную памылку, каб усё быццам бы засталося звыклым чынам. Альбо ўсё ж такі Штейн агідны злачынца, які мае такое самавалоданне, што нават нявеста ягоная не заўважыла ніякіх недарэчных прыкмет. Апынуўся ж ён, тым не менш, на станцыі. Чаму яму было патрэбна з'ехаць з флігеля? На горшы выпадак мог бы і ў шынку пераначаваць. Але навошта? Відаць, штосьці ён не дагаворваў і шынкароўні. Хаця з іншага боку, цалкам незразумелыя і дзеянні фурмана. Пані Пракшыной, па праўдзе, не даводзілася раней задумвацца аб тым, што можа рухаць душамі фурманаў, але такія паводзіны бачыліся ёй неўразумелымі хітрыкамі. Але нават калі шынкароўна не хлусіць і можа ўявіць усяго толькі на імгненні, што Штейн не вінаваты, труп і дукат з'явіліся не дзе-небудзь, а ў яго флігелі. Нешта тут не складалася. «Good God, Джинни! Сёння ты выступаеш у нас у якасці захопніцы! І што гэта за выгляд, дазволь даведацца?» За турбаваных разважанняў пану Пракшыну выцягнуў татух, на які толькі што вярнуўся, ды мусіў вось-вось грымнуць тырадай. Спешна перапрасіўшы выбачэння, дзявіца рэтыравалася з кабінета, дбайна прывяла сябе ў належны выгляд, ды спусцінулася да дынер, што якраз быў гатовы, ды пры ўліку сённяшняга свабоднага графіку меў тым больш расплывістае вызначэнне. «Ну-с, Яўгенія Канстанціновна, чым жа вы займаліся ў нашу адсутнасць?» Татух набыў відавочна незадаволены. Панна Пракшына вырашыла не спяшацца з пераказам сведчанняў шынкароўны, а таму ў сваю чаргу пацікавілася пра вынік вандроўкі ў Ашмяны. Канстанцін Мікалаевіч неахвотна распавёў, што сустрэча са Штейнам прынесла мала карысці. Інжынер маўчаў. «Але ён даў слова, што не мае дачынення да забойства», – падзяліўся татухна. «Для мяне гэтага дастаткова, ды я і сам думаю, што наш Людвіг Восіпавіч іншага складу чалавек». Ну вось зноў, беспадстаўнае сцверджанне, вера ў якое да непарушнасці цвёрдая. Яўгенія Канстанціновна пацікавілася ў татухнай, ці не здолеў ён дамагчыся якіх-небудзь падрабязнасцяў ад следства. І высветлілася, што пану Пракшыну давялося не толькі штурмаваць павятовую паліцэйскую ўправу, але і зноўку паваяваць з Дзятлікавым. Той паспеў напісаць на татухну скаргу з маляўнічным апісаннем учарашняга выгнання, якое да таго ж было ў значнай ступені гіпербалізавана. Аднак непразорлівы губернскі сакратар даслаў свой літаратурны шэдэўр у абыход непасрэднага кіраўніцтва. Скарга апынулася ў руках павятовага спраўніка Снопіна Ігната Андрэевіча, які быў баявым татухнавым таварышам. Няхай шляхі іх на пэўны час разышліся, але стасункі засталіся добрымі і дагэтуль. Таму Дзядлікаў атрымаў вымову за парушэнне парадку службовых зваротаў, а Канстанцін Мікалаевіч нарэшце даведаўся пра тыя бедныя звесткі, якімі зараз распараджалася следства. Што цікава, ніякіх дукатаў альбо іншых манет ды каштоўнасцяў знойдзена не было. Вядома, татухна не казаў спраўніку пра іхнюю знаходку наўпрост, аднак жа пацікавіўся, што магло стацца падставай для забойства. На ўсялякі выпадак усіх службоўцаў, хто наведаў месца забойства, добранька распыталі на прадмет утойвання сведчання. Але ж гэта ніяк не паспрыяло ўзбагачэнню на доказы. Што ж тычыцца прылады забойства, то адзінае ўдакладненне, якое з'явілася пасля прамывання раны забітага, толькі заблытвала далейшы пошук. Рэч мела характэрны ўзор, невялічкія адметіны, падобныя да зорачак. Але за адсутнасцю якіх-небудзь прадметаў, якія адпавядалі такому апісанню, здагадак пра тое, што ўяўляла сабой прылада гэтая, прапанавана не было. Уважліва выслухаўшы татухну, панна Пракшына ў потайкі ўзрадалася. Усё ж сведчанні шынкароўны больш трапна апісвалі ход нядаўніх падзеяў, і яна распавяла Канстанціну Мікалаевічу ўсё, пра што даведалася сама. Але той не спяшаўся выказваць асаблівага ўхвалення. Мабыць, усё яшчэ сердаваў за абыякавасць да дысцыпліны. А мой праўда, не бачыў у гісторыі шынкароўны асаблівай карыснасці, хаця пан Пракшын і адзначыў, што адвакату, які будзе займацца Штейнам, абавязкова трэба будзе перадаць яе словы. Але пакуль, згодна з татухнам, усё, што ім заставалася рабіць, дык гэта чакаць новых звестак. А каб не марнаваць час, трэба было заняцца не менш надзённай справай, а менавіта лесапілкай.
Евгения Константиновна была абсолютно не згодная за абедзвюма заявами. Аднак жа спрачацца з статухнам, які быў не надта ў гуморы, не выпадала. На заўтра яе чакаў пад'ём на самым світанку. На сёння ўсё. А заўтра мы адпраўляемся на лесапілку. Таксама даведваемся пра некаторыя новыя звесткі ў справе. А яшчэ нас чакае раптоўнае другое з'яўленне пана Падгорскага. То чакайма. Пока-пока!